Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 12 лістапада. І гэтым разам у праграме мы раскажам пра міжнародны фестываль арганнай музыкі «Званы Сафіі», даведаемся пра адметнасці штогадовага мерапрыемства «Дзень артылерыста», пазнаёмімся з апошнімі навінамі ў свеце музыкі і завітаем у самы малады сталічны музей «Краіна Міні». І гэта далёка не ўсе культурныя падзеі дня. Пачнем з анонса. 18 лістапада ў гісторыка-культурным комплексе «Лінія Сталіна» пройдзе штогадовае мерапрыемства «Дзень артылерыста», прысвечанае прафесійнаму святу ўсіх ветэранаў і вайскоўцаў ракетных войскаў і артылерыі, якое адзначаецца ў Рэспубліцы Беларусь і краінах постсавецкай прасторы 19 лістапада. Менавіта ў гэты дзень у 1942 годзе пачалося контрнаступленне Чырвонай арміі пад Сталінградам. Ваенна-гістарычная рэканструкцыя на тэрыторыі комплексу падчас мерапрыемства адлюструе ключавыя эпізоды аперацыі з выкарыстаннем ваеннай тэхнікі тых гадоў. 24 лістапада ў камернай зале Вялікага тэатра Беларусі да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання і еўрапейскай рэфармацыі будзе гучаць музыка адразу некалькіх эпох, пачынаючы ад сярэднявечча і рэнесанса да класіцызму і рамантызма. Вобразы Полацка, Вільні, Кракава, Краўлянца, Падуі, Венецыі, Прагі і чэшскага Крумлёва, знакавых для Францыска Скарыны еўрапейскіх гарадоў, ярка праявяцца ў вербальных і музычных вітражах. Старадаўнія творы прагучаць у выкананні Ірыны Кучынскай, Юрыя Гарадзецкага і Дмітрая Капілава пад інструментальную музыку ансамбля «Вытокі». Уладальнік унікальнага голасу дыяпазонам у 4 актавы, як яго называюць журналісты «Кароль эпатажу» Сергей Пенкін, прадставіць 3 снежня на сцэне Палаца культуры в обласці ў Магілёве новую канцэртную праграму «Музычная тэрапія». Па словах арганізатараў, гэта будзе незвычайнае шоу, дзе кожная песня – асобны моноспектакль. Да ўсіх кампазіцый распрацаваны відэаарт і светлавыя спецэфекты, створаныя вялікія дынамічныя канструкцыі, якія ствараюць эфект прысутнасці 3D-мэпін. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, даведаемся з наступнага сюжэта. Пасля поспеху першага альбома Сэм Сміт паспеў атрымаць Грэмі, Залаты глобусы, Оскара за загалоўную тэму да Бонда. Таму выпускаць ці не другі альбом пытання не стаяла. У студыйніку чараўніцтва ўсяго гэтага Сэм не стаў эксперыментаваць. Гэта ўсё той жа чысты і вывераны соул, фартэпіянныя балады і госпел-хор на бэк-вакале. 3 тыдні мае сябры знаходзіліся са мной у 4 сценах і запісвалі альбом. Шмат метраў плёнкі было выкарыстана і шмат віскі было выпіта. Не ў працэсе, а зразумела пасля. Я крыху баюся, але я гатовы, пракаментаваў спявак. Гурт Nothing But These выпусціў кліп «Часціцы», якія ўваходзяць у свежую пласцінку музыкантаў. Па іх словах, гэтая кампазіцыя самая асабістая на альбоме. Прадзюсіруе альтэрнатыўных рокераў Майк Кросі, які таксама супрацоўнічае з Arctic Monkeys і Falls. Трэк распавядае пра наступствы тура і пра тое, як саліст Мэйсон падсеў на снатворнае. Песня была напісана на эмоцыях. Мы не ведалі, ці стане «Партикль» асобным сінглом, але з моманту рэлізу яна паказала сябе. Саме паказаў кліп на сінгл «Ой», працяг у Владивостока 2000. Галоўны герой відэа персанаж Тобі, якога прыдумаў мастак і ілюстратар Гэри Бейсман. Лялька перамяшчаецца па ўсім свеце, здымае трэвел-гісторыі, шпацыруе па тым самым у Владивостоку і трапляе на сцэну да гурта. Ілья Лавуценка адзначыў, што яму падалося цікавым паспрабаваць не разглядаць пад лупай тое, што адбываецца ў песні, а наадварот, глянуць на яе зусім іншымі вачыма. «Ой» увойдзе ў новы альбом тролей «Паўночна-заходні уход», рэліз якога запланаваны на пачатак 2018 года. Самая доўгачаканая музычная падзея восені, міжнародны фестываль арганнай музыкі «Званы Сафіі» праходзіць гэтым часам у Полацку. Кожную нядзелю з 29 кастрычніка па 26 лістапада пад купалам Сафійскага сабора выканаўцы з Беларусі, Германіі, Польшчы, Расіі, Нідерландаў і Швецыі прадстаўляюць палачанам і гасцям горада шэдэўры арганнай музыкі кампазітараў мінулых стагоддзяў і сучаснасці. Сёння публіку чакае канцэрт маскоўскіх салістак Анастасіі Быкавай і Тамары Ягоравай. У праграме вечара прагучаць творы Баха, Вівальдзі, Дюбуа і Віталі. Заўтра на сцэне Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага адбудзецца канцэрт прысвячэння творчасці вялікай джазавай спявачкі Эллы Фіцджеральд. Публіка пачуе праграму ў выкананні Дэбары Картер, у якую ўвайшлі лепшыя творы з рэпертуару першай лэдзі джаза.
Міс Картер выступала з гэтай праграмай на многіх прэстыжных еўрапейскіх джазавых пляцоўках. Наступным вечарам у рамках праекта «Джазавы мост» яна будзе спяваць у суправаджэнні айчыннага джазавага гурта «Apple Tea». У канцэртнай зале «Мінск» заўтра прэзентуюць сямейную камедыю «Каханкі майго мужа». Сівізна ў бараду, чорт у рабрыну. Усе жанчыны прагнуць быць каханымі, але мінае час, і сямейныя стасункі паступова згасаюць. Мужу хочацца чагосьці новенькага, і ў яго жыцці з'яўляецца каханка. У дадзеным спектаклі жонка здолела пазнаёміцца з усімі каханкамі свайго мужа. Усе тры жанчыны паспяховыя ў рабоце, кар'еры і бізнесе, але няшчасныя ў сямейным жыцці. Яны амаль пасябравалі і нават зладзілі вечарыну, дзе з жаночай салідарнасці вырашылі адпомсціць здрадніку. Як у іх гэта атрымалася, прыходзьце паглядзець камедыю «Каханкі майго мужа» заўтра ўвечары. У спектаклі багата музыкі, танцаў і гумару. Далей у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці сусвету. 2 гады таму ў сталіцы Тайваня вырас дом, пастаўлены з ног на галаву. І яго незвычайнасць не абмяжоўваецца толькі знешнім выглядам. Уверх дном перавернуты ўсё і ўнутры будынка. Мэбля, карціны, гадзіннік. Сотні наведвальнікаў спяшаюцца пабываць у экстравагантным доме, пахадзіць па светлай столі і зрабіць мноства арыгінальных фатаграфій. Гэта вельмі выдатна. Тут шмат незвычайных дэталяў. Я нібы апынуўся ў кінастужцы, які выганяе д'ябла, і фота атрымліваецца ў яе духу. Або ў іншай стужцы «Чалавек-павук», у якога можна пераўвасобіцца на некаторы час. Мне тут спадабалася. У доме некалькі пакояў, гасцёўня, ванна і гараж. Плошча памяшканняў, дзе маглі б жыць людзі, калі б яны хадзілі ўверх нагамі, складае больш за 330 квадратных метраў. Выдатна правесці наступны вечар можна, завітаўшы ў тэатр-студыю кінаакцёра. Заўтра там пакажуць музычную камедыю «Пігмаліён» паводле адной з лепшых і найбольш папулярных п'ес Бернарда Шоу. У ёй аўтар трансфармуе вядомы старажытнагрэцкі міф пра скульптара Пігмаліёна, які стварыў статую цудоўнай Галатэі і сілай свайго кахання ўдыхнуў у халодны мармур трапяткое жыццё. Сваю версію ўзвышанага і высакароднага кахання прадстаўляе тэатралам рэжысёр, народны артыст Беларусі Александр Яфрэмаў. А мы працягваем вандроўку па тэатральных пляцоўкам беларускай сталіцы. Пасля паспяховага праекта мюзікла «Дуброўскі» Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва ў творчай садружнасці з папулярным расійскім кампазітарам і прадзюсарам Кімам Брэдбургам вырашылі прадставіць аматарам музычнага жанру мюзікл-комікс «Казанова». Гэта новая версія жыцця знакамітага героя-палюбоўніка, расказаная мовай гратэску, іроніі, жартаў, кур'ёзаў, у асяроддзі яркай, цудоўнай і запамінальнай музыкі, якую можна ўбачыць заўтра. Новую праграму, сабраную з цыркавых нумароў, прызёру і лаўрэатаў першага мінскага міжнароднага фестывалю цыркавога мастацтва, зараз можна ўбачыць на арэне Белдзяржцырка. Галавакружныя трукі, атракцыёны з жывёламі, паветраная акрабатыка, жангліраванне. Па жанравай разнастайнасці гэтая праграма нагадвае сапраўдную энцыклапедыю сучаснага цырка. Публіку чакае выступленне артыстаў з паўночнай Карэі, Афрыкі, Еўропы, Блізкага ўсходу, Расіі, Латвіі, Літвы і іншых краін. А ў гомельскім цырку працягваецца праграма «Цырк-рэвю» і шоу «Касалапых», прымеркаваныя да 45-годдзя ўстановы. Гэта сапраўдная мазаіка незабыўных уражанняў, якія прадстаўляюць на арэне дрэсіраванай жывёлы. Акрабаты, паветраныя гімнасты, эквілібрысты, жанглёры і, канешне ж, пацешныя клоуны. Велізарныя дрэсіраваныя папугаі, забіяцкія сабачкі, грацыёзныя коткі, чароўныя малпачкі і касалапыя мішкі-балерыны. Зорка праграмы «Мядзведзь-грызлі» ростам у 3 метры, які не мае сабе роўных у выкананні харэаграфічных практыкаванняў. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Яго жывыя палотны зачароўваюць. Віктор Барабанцаў прадставіў 89 жывапісных карцін. Экспазіцыя «Фарбы жыцця» – гэта сюжэты, створаныя за апошнія 10 гадоў. Зімовыя пейзажы, салодкія нацюрморты і партрэты драматургаў і літаратараў адрозніваюцца святлом і гармоніяй. Свае творы майстар піша з натуры. Менавіта гэта і надае кампазіцыі непадробную рэалістычнасць. Я все люблю. Пейзаж, жыццё разнастайнае. Асобна пейзажы, у кожным пейзажы прысутнічае чалавек.
Тептушка. Асобна прадстаўлены сюжэты з падарожжаў, краявіды Праванса, Мадрыда, Барселоны і Іерусаліма. Некаторыя творы выкананы ў тэхніцы мазаікі. Натхніцца фарбамі жыцця брабанцева можна да 19 лістапада ў галерэі Міхаіла Савіцкага. У Нацыянальным гістарычным музеі працягваецца унікальная выстава «Моднае стагоддзе», на якой прадстаўлены гістарычныя касцюмы з найбуйнейшай у свеце прыватнай калекцыі Александра Васильева, вядомага гісторыка моды, мастацтвазнаўцы, калекцыянера, тэатральнага мастака, тэлевядучага праграмы «Модны прысуд». У экспазіцыі прадстаўлена больш за 100 касцюмаў і некалькі соцень аксесуараў, ювелірных вырабаў і майстэрскай біжутэрыі. Увазе наведвальнікаў прапануюцца ўборы ад вядомых куцюр'ей дамоў мод, такіх як Поль Пуарэ, Коко Шанель, Ів Сен-Лоран і іншых. Сярод экспанатаў вячэрнія і бальныя сукенкі, адзенне для ўрачыстых цырымоній і святаў, касцюмы, якія належалі вядомым артыстам тэатра і кіно. Напрыканцы праграмы зазірнем у самы малады сталічны музей «Краіна Міні». На яго плошчах размясціліся макеты паменшаных копій архітэктурных славутасцей Беларусі. Зараз у музеі прадстаўлена 18 аб'ектаў краіны. Калі раней арганізатары ў выбары будучага экспаната спадзяваліся на ўласны густ, то гэтым разам яны вырашылі абраць 3 жамчужыны беларускага дойлідства падчас народнага галасавання. Пра ўмовы конкурса, а таксама пра межы яго правядзення ў нашай наступнай размове. Евгений, здравствуйте. Без малого года существует уже музей «Страна Мини». А оправдал ли за это время проект ожидания авторов? Я человек амбициозный, поэтому, конечно же, нет. Но за эти 10 месяцев удалось сделать очень много. Начиная от того, что мы с нашими друзьями в социальных сетях выбирали, какой будет у нас зубр-качалка, продолжая «Ночью музеев», на которую к нам, к слову, пришло 700 человек. У нас были уже совместные партнерские программы с историческим музеем, с художественным музеем также. Начинаем пользоваться спросом. А как за это время прогрессировали технологии создания экспонатов? Сейчас мы отладили сам цикл изготовления макетов. Команда новая. Мы сразу сделали оперный театр. Сейчас Мирский. До конца года мы презентуем еще минимум 1 макет, а то и 2. И далее будем продолжать наращивать экспозицию. Очень активно начали использовать 3D-печать. По-другому стали делать черепицу на крышу. Если раньше просто на куске пластика были прорези, и это была имитация, то теперь это действительно фактурная черепица, которая идет в настил друг на друга. Из-за этого реалистичность повышается в разы. Плюс ко всему научились по новой технологии штукатурить стены. Это добавляет реалистичности. И в Мирском замке вы это уже можете увидеть. Уже помогаем туристам съездить, посмотреть достопримечательность. Ну и дальше мы будем это направление все более активно развивать для того, чтобы наши посетители были довольны по максимуму от посещения музея. Если раньше в выборе экспонатов организаторы полагались на собственный выбор, то сейчас же они решили прислушаться к голосу народа. Это самое главное событие года музея, потому что мы достаточно долго эволюционировали к этому. Эксперты отобрали первый пул объектов, а сейчас подумали, что очень важно подключить всех желающих, кто хочет высказаться, кто не безразличен к истории Беларуси, к ее культуре, архитектуре. Каждый абсолютно человек может в социальной сети разместить публикацию у себя на стене, в которой напишет название объекта, некий текст сопроводительный, почему он считает, что этот объект стоит включить в экспозицию музея «Страна Мини», добавить хэштег «Макет разом» и разместить эту публикацию. Также еще здорово, если добавят несколько своих друзей, для того, чтобы это имело некий такой лавинообразный эффект. Сколько экспонатов планируется оживить по результатам народного голосования? Через месяц мы сосчитаем все голоса и отберем 3 самых популярных достопримечательности, за которые проголосовали. И их мы сделаем в виде макетов и разместим у нас в экспозиции. А если народ проголосовал за существующий экспонат? После того, как пройдет голосование, мы из всех публикаций социальных сетей отберем 20 самых интересных и устроим фотовыставку, на которой будут распечатаны фотографии, текст сопроводительный и имя автора этой публикации. Разместим мы все это в ивент-пространстве музея, и можно будет прийти абсолютно бесплатно, посмотреть с друзьями, коллегами и так далее. Спасибо вам большое и до встречи в музее Мини и, конечно же, новых вам интересных проектов. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.